Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зух Зміцер і чарговая 37-я частка каханка Великой Медведицы Сергея Песецкага. Не забывайте ставить подобайки и оставлять комменты. Ну и чекайте наступной частки. Поехали! Мы добра ўзброіліся. У мяне два парабелумы, адзін уласны, а другі адабраны ў Альфрэда. У шчура таксама два парабелумы. У грабара два наганы. Ён не давярае аўтаматычнай зброі. Нясём складзеныя ў тры вялікія цяжкія ножкі, тавар аленчукоў. Быў прызначаны для саветаў і ідзе ў саветы. Толькі з розніцай у адзін дзень і на іншы пункт. Ноч вельмі цёмная. Идем пераважна лесам. Крок у крок, паціху і асцярожна. Хоць не баімся нікога, бо на кулі з засады, з-за куста мы можам адказаць дзесяткам куль. Такая асцярожнасць прадыктавана жаданнем апярэдзіць людзей, якія б напалі на нас. Аж занадта асцярожныя, але калі спатрэбіцца, будзем біцца да апошняга. Не гаворым пра гэта, але ведаем, што так будзе. Недалёка ад мяжы затрымаліся, паселі на зямлю і скінулі боты. Пасля заткнулі за рамні халявамі ўніз. Далей пашлі ў шкарпэтках. Наперад рухаліся як здані, без шолаху. Ступні ног мякка абдымаюць галінкі галля, шышкі і ўвогуле не робяць гукаў. Нас вядзе шчур. Я добра ведаю гэты прамежак і таму крочу апошнім. Грабар рухаецца за шчурам. Яму гэтая мясцовасць зусім незнаёмая. Трымаю ў руках два рэвальверы, запасныя абоймы адцягваюць левую кішэню. Крок за кроком паціху марудна пасоўваемся далей. Абмінаем кусты, дрэвы, кучы ламачча. Паступова вочы ўсё больш прызвычайваюцца да цемры і бачаць мясцовасць на значнай адлегласці. Вось і тылавыя сцежкі, па якіх ходзяць бальшавіцкія салдаты. Павольна набліжаемся да кожнай з іх. Доўга, з увагай прыслухоўваемся, а пасля пераходзім небяспечнае месца. Зноў марш, зноў лес і зноў сцежка. У адным месцы шчур спыняецца ў 2 кроках ад сцежкі. Раптоўна прысядае, робім як ён. На пачатку я нічога не чую, але праз хвіліну да маіх вушэй далятаюць невыразныя гукі. Адразу не магу зразумець, што гэта. Пасля ўжо адрозніваю выразны шорхат ног аб зямлю. Гэта крочаць зялёнкі. Часам спыняюцца, пасля чаго пануе дзіўная неспакойная цішыня. Зноў разносіцца шорхат. Бліжэй, бліжэй. Нечакана заўважаю цёмныя сілуэты, якія сцежкай павольна сунуцца да нас. Маўчым. Паціху падымаю рэвальверы ўгару, накіроўваю іх уперад. Магу зрабіць з імі, што захачу. У мяне напагатове 18 куль. Магу іх выстрэліць за некалькі секунд. Магу пераўтварыць гэтых 2 стражнікаў у рэшата з мясам. Крочаць марудна, ляніва, затрымліваюцца насупраць нас. Адзін злёгку кашлянуў, тут жа пры іх знаходзіцца шчур, які, калі б захацеў, мог бы схапіць іх рукой за чынялі. Яны, прыслухоўваючыся, стаяць хвіліну, нічога не заўважыўшы навокал сябе, пакрочылі далей, цяжка ступаючы нагамі. Адчуваю да іх нешта накшталт літасці і пагарды. Шолах крокаў усё больш аддаляецца ад нас. Шчур устае і падаецца наперад. Рухаемся за ім. Крочым без шуму, як цені, як здані. Мы спрытныя, дасведчаныя, прадбачлівыя, добра ўзброеныя, упэўненыя ў сабе. Прыемна працаваць у такіх умовах з такімі сябрамі. Дзіўлюся з гэтага вар'ята шчура. Думаў, што ён толькі здольны рабіць скандальныя забавы, а ён вядзе нас так асцярожна і ціха, што не знаходжу слоў, каб выказаць сваё захапленне. Адначасова дэманструе бравурную адвагу. Напрыклад, другую лінію перайшлі па мосце, ніхто яго не ахоўваў. А калі б хто і быў там, дык заўважыў бы нас толькі перад сабой. А тады ці трэба пісаць, што адбылося б тады? Чуем, што па дарозе едзе нейкі воз. Збочваем з тракту і спыняемся зводдаль купіны елак. Гэта не адзін воз, гэта цэлы табар. Едуць некуды ў бок граніцы, магчыма, на лясныя распрацоўкі, на паграніччы. Праз некалькі кіламетраў ад граніцы, абуўшы боты, рухаемся палявымі дарогамі і стараемся не звяртаць на сябе ўвагу. Досвіткам мы падыходзім да хутара Лёні. Нарэшце ўбачу яе. Так часта пра яе думаў, меркаваў калі-небудзь адведаць. Затрымаліся ў лесе зводдаль ад хутара, чакаем зыходу сонца.
Віднее ўсё больш. Зараз выразна бачым дарогу, якая вядзе на хутар і дзядзінец. Бачым, як парабак запрагае каня і выязджае ў поле. Пасля заўважыў, што дзеўка, рухаючы вялікі цэбар, пайшла ў хлеў. Паблізу ад хутара таксама не відаць чужых людзей. Я пайду пагляжу, кажу шчуру. Добра. А калі што, сячы з комінаў і ўцякай да нас. Мы падтрымаем. Гід? Без ножкі хутка іду па дарозе да хутара. Выходжу на дзядзінец, пасля на ганак і ў сенцы. Вымаю з кішэні рук, трымаю там зараджаныя і без засцерагальнікаў рэвальверы. З сенцаў заглядаю ў прыадчыненыя дзверы на чорную палову хаты. Бачу Лёню. Адвярнуўшыся ад мяне, мыецца ў вялікай мядзінцы, падстаўленай на табурэце пасярод хаты. Намыльнымі рукамі цярэ твар, шыю. Крадуся да яе. Лёня змывае вадой твар. Калі праз момант выпростваецца, хапаю яе абяруч рукамі і падымаю ўгару. Крыкнуўшы, яна вырвалася ў мяне з рук, мядніца звалілася на падлогу, разлілася вада. Гэта я, Лёня. Прыціскае рукі да сэрца і кажа: як ты мяне напалохаў? Адкуль ты? З-за граніцы. Надарыўся мне тавар. Хацеў цябе адведаць і прыйшоў з сябрамі. Колькі іх? 2. Лёня хуценька выцерлася ручніком і, адказваючы на мае пытанне, весела усміхнулася і радасна бліскала вачыма. У цябе спакойна? Зусім. Зараз мяне не чапаюць. Напэўна, аднекуль ведаюць, што закрыла пункт. А мой тавар прадасі? Што б я для цябе толькі не зрабіла? Не забыўся на мяне? Хадзі, прывітаемся. Адкладае ручнік на лаўку і абдымае за шыю. Пахне мылам і мятай. Цягне мяне за руку на другую палову хаты. Там хлопцы чакаюць, кажу ёй. Хай трохі пачакаюць. Я цябе даўжэй чакала. Потым іду ў лес і прыводжу сябраў на хутар. Лёня ўжо цалкам апранулася, запрашае нас у пакоік за перагародкай, дзе мы звычайна камплектавалі ножкі. Зараз вымаем тавар і, раскладваючы яго па гатунках, лічым колькасць рэчаў. Калі нам бамбіся піхне гэтыя цюкі? Пытаецца шчур. Спяшаешся? Так, і форса патрэбна. Як хочаш прадаць? За золата ці за даляры? А можа, абмяняць на футра? Прадай за даляры. Калі так, дык на заўтра да вечара ўсё арганізую. Сёння не паспею. Мусіце пераначаваць у мяне. Каб нас тут не цапнулі? Не цапнуць, бо адкуль даведаюцца? А тады, Уладзік, тады чакалі. Засыпаў вас хтосьці з местачковых хлопцаў. І Макараў зрабіў засаду. 4 дні чакалі. Днявалі мы на гарышчы. Адсюль добра праглядаліся дарогі ва ўсе бакі, і пры патрэбе можна было хутка ўцячы. Лёня днём паехала ў Менск, а вечарам 5 пераносчыц занеслі ўвесь тавар на месца. Я бавіў час у памяшканні, а сябры на падстрэжку. Сёння можам вярнуцца, сказаў я Лёні. Тавар перанеслі, і, напэўна, у цябе ёсць для нас грошы. Лёню гэта абурыла. Чаго ты спяшаешся? Больш года не бачыліся, а табе карціць? Паспееш. Ёсць якая справа дома? Ну? Няма. Ну, дык заўтра пойдзеш. Грошы я табе не ўсе атрымала. Раніцай забяру астатнія. А з жыдамі было па-ўсякаму. А вам трэба манету на рукі даць. Так, бачыш, я ведаю, як зрабіць найлепей. Хлопцы засталіся на гарышчы, а я правёў яшчэ адну ноч з Лёняй. Раніцою яна паехала ў горад, вярнулася пасля палудня, уважліва падлічыла кошт тавару і выплаціла нам 2950 даляраў. Я ўзяў з тых грошай 250 даляраў і даў ёй, кажучы: а гэта атрымай за сваю працу і пункт. Яна весела рассмяялася. Які ж ты добры! А ты мне дай са сваіх грошай, з долі, а не з агульных. Добра, адказаў я. Дам табе палову з таго, што мне належыць, а калі захочаш, дык і ўсе, грошы ў мяне ёсць. Лёня з удаваным здзіўленнем ківае галавой. Глядзіце на яго, які багач. Але ты за мяне не хвалюйся, я свае працэнты атрымаю з жыдоў, а гэта вашая чысцяком. Калі хочаце за даляры з куркі ўзяць, дык заробіце яшчэ больш. Нам хопіць і гэтага заробку, адказаў шчур. Не хочам лішніх клопатаў. Падзялілі паміж сабой атрыманыя грошы. Вечарам пасля моцнай вячэры развіталіся з Лёняй і вырушылі назад. Калі яшчэ будзе тавар, дык прыходзьце, паказала мне Лёня. Я пункт цяпер не трымаю, але твой тавар заўжды прадам.
Ноч была цёплая. Прыемна было ісці палямі і лясамі без ношак за плячыма. Быў пярэдадзень нейкага свята. У вёсках дзяўчаты цягнулі беларускія песні, крочым праз лугі, палі і лясы. Па сцежках, імхах, дарогах усё на захад, туды, дзе нясецца наўскасяк, зверху ўніз, з усходу на захад вялікі воз. Мы выдатна дапасаваліся адзін да аднога. У нас дасканалая зброя, маем шмат грошай і надзею на яшчэ большыя. Навошта яны мне? Хіба я ведаю, мне грошы ўвогуле не патрэбны, абыходжуся малым. Ужо сярэдзіна траўня. Шчур падрыхтоўвае ў мястэчку нашы справы. Уважліва і спрытна разнюхвае, ці не пойдзе за мяжу якая-небудзь група паўстанцаў. Грабар цэлымі днямі адсыпаецца на гарышча нашага пункта ў маці кручка, а я з двума парабэлумамі ў кішэні швэндаюся па дарогах і лясах. Часам заходжу вельмі далёка. Не ведаю, што мяне падганяе, не магу гэтага і зразумець. Магчыма, гэта сум. Але па чым сумаваць? У мяне ж ёсць ежа і гарэлка, адданыя сябры. Веснавы поўдзень. Сонца прапякае гарачымі промнямі глебу. Лес грае, шуміць і спявае. Зямля млее і цяжка дыхае. Працягваю хадзіць па лясах вакол мястэчка. Зрэдку да мяне далучаецца грабар, але толькі вечарамі. Мой сябра не любіць сонца. І тады мы ідём да бліжэйшых вёсак. У нас там шмат знаёмых хлапцоў і дзяўчат. Прыцягваем іх да сябе гарэлкай і цукеркамі. Грабар не выбірае, задавальняецца абы чым, толькі каб баба была. А днём з цынізмам насміхаецца над дзяўчатамі, якіх вечарамі і начамі з працавітай трываласцю абмацвае на прызбах і пагумнах. Кажа, напрыклад, так. Вясна для мяне пачынаецца далёка за каленямі, а канчаецца каля пупка. Першая катэгорыя. Няма розніцы. А рэшта не ўлічваецца. Грабар умее размаўляць з дзяўчатамі і, не гледзячы на тое, што сам брыдкі і цынік, карыстаецца ў іх папулярнасцю. У кожнай навакольнай вёсцы у яго па некалькі каханак. Я не раз чуў, як ён апавядаў дзяўчатам такія амаральна вытанчаныя, заслюняўленыя анекдоты, што аж плявацца хочацца. А тыя клянуць яго, дубасяць кулачкамі, вушы сабе затыкаюць пальцамі, але слухайце, лезуць да яго. Калі ночы не занятыя працай, грабар на пункце не спіць. Вяртаецца толькі пад раніцу, што-небудзь з'есць і кладзецца спаць аж да вечара, пакуль зноў не выходзіць на інспекцыю па вёсках. Таму я заўжды адзін у дзень. Ды і спаць доўга не магу. Тады, задумаўшыся, бадзяюся па лясах, цэлымі гадзінамі ляжу на мяккіх імхах, узіраюся ў глыбокі лазуровы фон неба, па якім прабягаюць лёгкія аблачынкі альбо доўгія чароды хмар. Аднойчы я прабавіў шмат часу ў лесе каля Душкава. У мяне з'явіўся намер абысці вёску выганічы і вярнуцца на пункт. У гэты момант, стоячы на ўзлеску, заўважыў пару, якая рухалася па дарозе, маладога хлапца і дзяўчыну. Постаць юнака мне некага нагадвала. Я адышоў у лес і схаваўся ў хмызах. Сярод тых, хто набліжаўся, пазнаў Петруся філёсафа, які трымаў пад руку невядомую мне паненку. Ніколі не бачыў яе ў мястэчку. Была сціпла апранутая, з чорнымі валасамі, брывамі і светлым воблікам. Была надта маладая, нават маладзейшая за Петруся. Мне падалося, што недзе бачыў гэты тавар. Спачатку хацеў падысці да іх, але калі заўважыў дзяўчыны падабенства да некага, каго я ведаў раней, спыніўся. Мінулі мяне, ціха размаўляючы, пайшлі далей. А я глядзеў след і ўсё думаў, нарэшце прыпомніў капітанскую магілу і здань. Гэта самы воблік, альбо вельмі блізкі. Бачыў яго ў гарачцы, паўставаў са змроку, аднак застаўся ў памяці. Сачу за імі зводдаль, няма рашучасці падысці. Штосьці мяне ўтрымлівае. Наблізіліся да душкаўскага маёнтка і павярнулі назад. Крочу за імі, пасля забягаю лесам наперад і залажу у прыдарожныя кусты. Падыходзяць да схованкі, чую дзявочы голас. Няхай спадар напіша ў Варшаву, магчыма, там знойдуцца якія-небудзь звесткі. Не, панна Ірэна, усё гэта намарна. Думаю, зараз пры дапамозе газет звярнуцца да эмігрантаў. Маглі выехаць у Германію альбо Францыю. Павінны мець знаёмых, што ведаюць пра іх лёс. Працягу размовы не разабраў.
З самага урыўка зразумеў, што Пятрусь імкнецца адшукаць сваіх блізкіх і размаўляў пра гэта з дзяўчынай, імя якой Ірэна. Але хто яна? Адчуваў, што гэтую загадку без дапамогі Петруся мне не разгадаць. Адыходзілі ўсё далей ад мяне і зніклі за нейкім пагоркам, а я доўга ўзіраўся ўслед. Крочу па палях у напрамку лесу, дзе знаходзіцца наш пункт. У памяшканні Гэля гатуе нам вячэру. Маглі б есці ў пакоі, але на гарышчы адчуваем незалежней, няма умоўнасцей. З гэтай нагоды кладу яду ў кош, выходжу з хаты і залажу на гару. Убачыўшы мяне, грабар зірнуў прыплюшчанымі вачыма і прытварыўся, што спіць. Чалавек, калі ты выспішся, кажу я здзіўлены. Ну, бо што? Што трэба рабіць? Ноччу да баб на біржу, а днём дрыхну? Падымайся есці. Со смакамі едзем засмажаную са скрылёчкамі ад бачка яечню, гарачыя бліны, тушанае мяса, капусту. Выпіваем пляшку гарэлкі, пасля закурваем папяросы. Да заходу сонца яшчэ далёка. Быў шчур, вымавіў грабар. Ну, прынёс 10 пляшак гамеры і 2000 папярос. Што казаў? Паўстанцы сядзяць ціха, у дарогу не рыпаюцца. А ленчукі данеслі на цябе ў паліцыю, што абрабаваў іх па дарозе з Ракава да Ляхновіч. Супакойся, не можа быць. Шчур казаў, таксама лаяўся, першая катэгорыя. Але ж не маглі мяне пазнаць, не адгукнуўся ж да іх ні адным словам, не бачылі мяне ўвогуле. Шчур казаў, што яны гэта спонтам, налева. Яны самі не ведаюць, хто іх абрабаваў, а на цябе данеслі са злосці. Гэта Альфрэдава работа. А што, хвалюе гэта цябе? І так ніхто не дасць веры, што ў іх адабралі тавар па дарозе на станцыю. А я на іх пляваць хацеў, адказаў са злосцю. Няхай даносяць. Папрашу шчура, каб абавязкова даведаўся, калі ізноў пойдуць за граніцу, і на чыстую іх выведу. Гэта я разумею, гэта я гуляю, вымавіў грабар. Што казаў шчур? Будзе работа? Зараз нічога няма. Шчур сказаў, пацярпіце, няхай стануць цёмныя ночы, тады пачнецца работа. Першая катэгорыя. Абрыдла мне чакаць. Дык пайшлі да баб. Ведаю, тут у адной вёсцы такіх кабет, што трасца чалавека схопіць. Першая катэгорыя. Сонца зайшло. Вырушылі ў вандроўку да адной з навакольных вёсак. Садзімся на вялікім каменні, непадалёку ад апошняй з канца хаціны, і зводдаль назіраем за вячэрнім рухам на вёсцы. Пастухі гоняць з выпасаў у хмарах пылу чароды кароў. Каля нас праходзіць селянін, у яго вялізны ўскудлачаны лоб і магутныя счарнелыя дэфармаваныя ступакі ног. «Дапамагай Божа валянтаму!» — крычыць яму грабар. Хлопец паварочвае да нас потны твар. «Ага, дзякую». Пакрочыў далей. «Бачыш, які аўтаматычны карабін?» — вымавіў грабар. «Дзе аўтамат?» «Ну, на плячы нясе». «Гэта ж вілы». «Власна, беларускі аўтаматычны карабін. Адразу 5 дзюрак робіць». «Ну, а як выглядае беларуская гармата?» «Сякера», — кажа грабар. «Дай у лоб, конь не вытрымае». Ад лугавін да нас набліжаецца гурт дзяўчат з граблямі на руках. Спадніцы ў іх высока падтыканыя, кашулі потныя, як на парадзе, трасучы цыцкамі, праходзяць побач, пакідаючы пасля сябе моцны пах поту, сыру, цыбулі і гною. Паглядзелі уважлівымі каровінымі вачыма без выразу і пайшлі далей, з выклікам калыхаючы бёдрамі. «Ганна, у цябе каса заплялася!» — крычыць грабар. Адна з дзяўчат датыкаецца далоняй шыі. «Не, не ззаду, спераду!» — кідае ёй грабар. «А чтоб цябе трасца ўзяла!» — адказвае Ганка. Астатнія дзяўчаты паказваюць у шырокіх усмешках ружовыя дзясны і па эскадрону здаровых белых зубоў. «Прыходзьце, хто хоча, да Акуліны. Пагуляем!» — крычыць услед дзяўчатам грабар. «Добра!» — адгукаецца здалля адна з іх. Сядзім далей на камені. Надыходзіць цёплы веснавы вечар. Змяркаецца. Грабар падымаецца з месца і, сціснуўшы кулакі, пацягваецца, аж косці трашчаць. «Ну, пайшлі, пагуляем. Першая катэгорыя». Крочым вузкай кривой вуліцай у глыб вёскі. Усё тут натуральна. Смурод, бруд, голад. Жанчына таксама. Калі прыгожая, дык прыгожая. Калі брыдкая, дык брыдкая.
Ва ўсёй вёсцы не знойдзецца гарсэта, парыка, штучных зубоў, толькі крыху румян, пудры і памады. І то ў адной з дзвюх больш заможных хацін, якія знаходзяцца ў цяснейшым кантакце з мястэчкам. Вось і скончаная чарговая частка. Не забывайце пра каменты, падабайкі, расшарвайце і да пабачэння, да новай часткі.